Вітаю, сябры! З вами Квадрат. І сёння у новым фармаце гульні на наступны месяц. Пагналі! А ў жніўні нас чакае нешта экшн-РПГшнае з павевамі Fallout'а, нешта магічнае і руска-фальклорнае, нешта каляровае і падарожна-прыгодніцкае, нешта падобнае на цывілізацыю і іншыя 4 эксы, нешта дэтэктыўнае і вельмі дзіўнае, і хіба вельмі кароткая, другая частка нечага стратэгічнага і пакрокавага, і другая частка чагосьці псіханаўтычнага і платформенага. А на гэтым усё. Спадзяюся, вы знайшлі ўсе дэталі. Да пабачэння і бывайце! А абляніўся я ці не, вырашайце самі.